Павел, ровно полгода прошло с того момента, как вы стали занимать посаду директора музея. Об выниках этих полгода. Особисто для меня эти полгода были сапраўды вельми напруженным, вельми цікавым таким периодом. Я бы, может, даже сказал бы, и у жыцці у тым ліку, не только у профессийной деятельности, потому что великая колькость проектов, цікавых программ, разных инициатив, сустреч, знакомств. Але самое главное – это праца деле нашей родной культуры и истории Беларуси. Что уже зроблено? Проведена великая колькасць розных выставачных праектаў, прыняты удзел у самых розных праграмах і рэспубліканскага, і міжнароднага характару. Канешне ж, займаемся і папаўненнем нашых фондавых калекцый, адкрываем для сябе новыя цікавыя пляцоўкі, у тым ліку замежных краінах. Усё гэта даволі цікава. Працуем, напаўняемся новай, як кажуць, энергетыкай. Я спадзяюся, што нашым гледачам і наведвальнікам музея сапраўды прапануем розныя цікавыя праекты. Мы вышэй сказалі, што калекцыя музея – гэта амаль паўмільёна адзінак. А што самае каштоўнае? І ці спрабавалі іншыя замежныя музеі што-небудзь купіць? У нас больш 50 музейных калекцый. Гэта і дэкаратыўна-прыкладное і выяўленчае мастацтва, і зброя, і адзенне, і музычныя інструменты, і прадметы побыту, сфрагістыка, нумізматыка. І кожны прадмет, кожны артэфакт, безумоўна, з'яўляецца сведкай пэўнага этапа ў гістарычным развіцці нашай краіны. Гэта зразумела. А ў грашовым эквіваленце што самае каштоўнае? Што тычыцца грашовага эквівалента і ўвогуле найбольшых такіх каштоўнасцей, я бы, канешне, назваў знакаміты рымскі першае, другое стагоддзе нашай эры. Такая назва. Назва – гэта манеты рымскай чаканкі, якія былі знойдзены ў горадзе Мінскі. Гэта гісторыка-культурная каштоўнасць першай катэгорыі. Мы сапраўды ганарымся тым, што валодаем такім багаццем. Канешне ж, знакаміты пояс Вітаўта 14-15 стагоддзі, дарэчы, з гэтым унікальным артэфактам ужо паспелі азнаёміцца ў іншых краінах свету, у тым ліку ў гэтым годзе ў султанаце Аман, у нацыянальным гістарычным музеі ў горадзе Маскат. І вялізная колькасць іншых цікавых прадметаў. Хацелі купіць, прабач, калі ласка, хто-небудзь звяртаўся да музея, каб купіць што-небудзь? Канешне, звярталіся, але мы не даём. І ні ў якім разе не дадзім. Толькі на часовае экспанаванне. Вось тут з вялікім задавальненнем. Добра, а як папаўняеце свае калекцыі? Свае калекцыі мы папаўняем рознымі шляхамі. У першую чаргу, канешне ж, гэта дарэнні. І мы маем вялікую колькасць прадметаў, якія былі перададзены менавіта ў дар нашаму нацыянальнаму гістарычнаму музею. Канешне ж, гэта тыя прадметы, якія прыязджаюць разам з нашымі супрацоўнікамі з розных археалагічных экспедыцый, гэта дзяржаўныя закупкі. Таму фонды папаўняюцца і прыблізна на 3-4 тысячы музейных прадметаў у год узрастаюць розныя нашы фондавыя калекцыі. Гэта вялікая колькасць і гэта вялікае багацце. Новы будынак, калі ласка, раскажыце пра пераезд. Вы пераязджаеце зараз ці не? Зараз праводзіцца вялікая праца, якая тычыцца менавіта распрацоўкі навуковай канцэпцыі, новай нацыянальнай экспазіцыі, якая будзе размешчана ў залах ўжо новага будынка нацыянальнага гістарычнага музея. Распрацаваны тэматыка экспазіцыйныя планы. Я упэўнены ў тым, што праз некалькі гадоў мы сапраўды атрымаем паўнавартасную нацыянальную экспазіцыю, якая будзе распавядаць і беларусам, і нашым паважаным замежным гасцям о нашых дасягненням, о нашых асаблівасцях гістарычнага развіцця. Можна лічыць ад першабытнага строю да сучасных нашых перамог. Гэта будзе вельмі моцны музей на праспекце пераможцаў. Мы ўжо у музеі, безумоўна, паспелі яго палюбіць. Зараз будзе распрацоўвацца праектна-сметная дакументацыя, і з 2020 года
года мы плануем пачаць узвядзенне гэтага будынка. Дзякуй за размову, Павел, і да сустрэчы. Да сустрэчы. Запрашаем у музей, дзякуй. Дзякуй вялікі. Пра тое, чым жыве сёння нацыянальны гістарычны музей, мы пыталіся ў яго дырэктара Паўла Сапоцькі.